Творы Фредерика Шопена, Сергея Рахманинова и Эдварда Грыга у гэты вечер выканалі нават самыя юныя навучэнцы дзіцячай музычнай школы мастацтва номер 15 города Минска. Я люблю играть и классическую музыку. И еще очень люблю петь. Я каждый день считаю, чтобы Новый год был. Поздравляю родителей каждый Новый год. Традыцыйна ў зімовых казках раяля прымаюць удзел навучэнцы і выпускнікі беларускай дзяржаўнай харэаграфічнай гімназіі каледжа, якія рыхтуюць нумары сусветнага балету, рэспубліканскай гімназіі каледжа пры беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі і гімназіі каледжа мастацтваў імя Івана Хрэмчыка. Я выступаю с вокальным номером. К вокалу я пришел благодаря Ижик Ольге Владимировне, которая со своим хором сегодня тут тоже. Благодаря ней начал развиваться в этой отрасли. Хором я выступал в Белгородской филармонии. Для меня это, наверное, уже больше, чем 30-й раз, когда я выступаю в этой концертной площадке. Сам Хрэмчик, он воспитывает в людях таланты, их способности развиваются просто с неимоверной скоростью, если человек пришел ради этого. Сыграць на раяле танец з шаблямі хачатурана ў 4 рукі спрабавалі многія, а на 2 раялях у 8 рук гэта сапраўдная казка. Навагодні настрой дапамаглі стварыць і студэнты тэатральнага факультэта Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтва, якія прачыталі вершы класікаў на зімовую тэму. Перед праздником хотим все-таки поднять всем настроение и показать все новогоднее, что может произойти, чтобы у всех поднялось настроение, у всех все было хорошо. Также дети, маленькие, взрослые, играют, танцуют, поют, но также мы рассказываем разные стихотворения о зиме. За юных выступоўцаў перажывалі ў малой зале імя Рагора Шырмы Белдзяржфілармоніі іх бацькі, настаўнікі і аднакласнікі, для якіх удзельнікі канцэрта падрыхтавалі не адзін творчы навагодні падарунак.